Евангелие паводле Яна. Быў сярод фарысеяў чалавек па імені Нікадэм, адзін са старэйшын юдэйскіх. Ён прыйшоў да Езуса ўначы і сказаў яму: «Рабі, мы ведаем, што ты прыйшоў ад Бога як настаўнік, бо ніхто не можа чыніць такіх знакаў, як ты чыніш, калі Бог не будзе з ім». Езус адказаў яму: «Сапраўды, сапраўды, кажу табе, калі хто не народзіцца нанова, не можа ўбачыць Божага валадарства». Нікадэм кажа яму: «Як можа чалавек нарадзіцца, калі ён стары? Ці ж можа ён другі раз увайсці ва ўлонне маці сваёй і нарадзіцца?» Езус адказаў: «Сапраўды, сапраўды, кажу табе, калі хто не народзіцца з вады і духа, не можа ўвайсці ў Божае валадарства. Народжанае з цела ёсць целам, а народжанае з духа ёсць духам. Не здзіўляйся таму, што я сказаў табе, трэба нарадзіцца нанова. Вецер вее там, дзе хоча, і голас яго чуеш, але не ведаеш, адкуль прыходзіць і куды ідзе. Так ёсць з кожным, хто нарадзіўся з духа».